Мой топ трэшовых камедыяў пра сярэднявечча на Новы год. Ну і вядомы эталон жанра гэта Монты Пайтон і святы Грааль. Мой асабісты топ у тым, што кароль Артур тут перасоўваецца вось такім чынам. Ну, акрамя гэтага, гэта бесперапынны смех. Хутчэй за ўсё вы бачылі дужа шмат мемаў з гэтага фільму. Ну і гэта такі стары добры трэшовы брытанскі гумар. Ну, калі вы ведаеце, хто такі Монты Пайтон, то хутчэй за ўсё вы гэта ўжо глядзелі. Ну, як можна зразумець з назвы, распавядае ён пра гісторыю караля Артура і ягоных рыцараў круглага стала, якіх ніколі няма 12 у кадры. Мой другі фаварыт Робін Гуд і мужчыны ў трыко. Як можна зразумець, гэта пародыя на Робіна Гуда. І гэта менавіта пародыя на фільм таго ж часу з Кевінам Костнерам Робін Гуд прынц вароў, але гэтая версія мне падабаецца значна больш. Вось гэтага чалавека завуць Апчхі, напрыклад, па сюжэце. Ну і калі вы любіце вось такі трэш з дурнаватым амерыканскім гумарам, то вам дакладна сюды. І ў нас упершыню серыял і нешта знятае ў 21 стагоддзі. Гэта мюзікл Галавант, ён не звязаны з аніводным гістарычным сюжэтам. Ён проста цудоўны. Тут ёсць рыцары, злы не вызначаны са сваімі прыярытэтамі ў жыцці. Кароль, дарэчы, вось ён крадзе гэтае шоу, я яго проста дужа люблю. Таксама расказчыкам у гэтым шоу выступае вось гэты шут, які прыгожа спявае. Ну і, дарэчы, калі вам падабаецца гульня тронаў, то на вашае шчасце тут дужа шмат жартаў менавіта падвязаныя да гульні тронаў. Ну і калі вам гэта пра нешта кажа, то кампазітар гэтага серыялу гэта Алан Менкін, і ён пісаў музыку да большасці мультыкаў класічных Діснея, якія вы калі-небудзь глядзелі. Серыял дужа утульны. Адзін з маіх асабіста улюбёных, сам часта яго гляджу менавіта на Новы год на каляды.